Прывітанне, з вами Михаил Волчак, гэта серыя лекцый «Практычная сацыятэхніка». Працягваем. У гэтай лекцыі я распавяду раскрою тэму, якая цікавіць шмат каго і з маіх знаёмых, і наогул адрозненне арганічнага падыходу да супольнасцяў і тэхнакратычнага. Вось гэта мае назвы, мая канцэпцыя падыходу да супольнасцяў арганічная. Вось я яе зараз вам патлумачу, але ёсць яшчэ тэхнакратычная. Умоўна кажучы, гэты расповед будзе пра адрозненне, як вось гэтыя два падыходы адрозніваць, у чым асноўная розніца. Дык вось, арганічны падыход — гэта той падыход, калі мы разглядаем супольнасць праз прызму жыцця чалавека. Вось чалавек — гэта жывая істота, але ёсць яшчэ супольнасць. Гэта група людзей, якая таксама жывая і паводзіць сябе як нейкая істота. Вядома, гэта не 100% мадэль паводзінаў чалавека, але у шмат чым паводзіны. Напрыклад, бацькі могуць запланаваць сабе дзіцё, нараджаецца дзіцё, падаецца, ўсё пад кантролем было, але ў нейкі момант чалавек пачынае развівацца па нейкіх сваіх правілах і законах. Штосьці мы можам прадказаць, на штосьці паўплываць, а на штосьці не можам паўплываць. І такім чынам вось гэты жывы арганізм пражывае поўную фазу. Вядома, супольнасці жывуць у першым парадку, вось гэтыя маленькія групы, пра якія я распавядаю, яны жывуць у асноўным 3-3,5 гады ў першым пакаленні. Вось чалавек не памірае пасля заканчэння супольнасці, вось гэтай дынамікі гэтага калектыва. Але вось гэтая дынаміка, яна тут вельмі важна. І ёсць тэхнакратычны падыход, і ён, дарэчы, у нейкім сэнсе дамінуе у прасторы інфармацыйнай. Ён мае вельмі высокую такую інвестыцыю, таму што гэты падыход зараз развіваецца камерцыйнымі кампаніямі, карпарацыямі, тым самым гэтымі IT-бізнесамі, дзе ёсць нават пазіцыя кам'юніці-менеджер, магчыма, вы чулі, магчыма, вы працуеце кам'юніці-менеджерам. Такім чынам атрымліваецца, што кам'юніці-менеджер значыць чалавек, якому можна заплаціць грошы і які будзе кіраваць супольнасцю. Разумееце, менеджер — гэта кіраўнік, гэта значыць будзе адбывацца гэты цыкл пастаноўкі задачы, выканання задачы, кантролю за выкананнем задачы, рэфлексіі і паехалі. Вось гэта тое, што называецца тэхнакратычны падыход. Ён даволі часта ужываецца вось гэтымі карпарацыямі. Для чаго? Напрыклад, лаяльнасць брэнда трэба сфарміраваць. Ці можна назваць супольнасцю карыстальнікаў, не ведаю, лэптопа ThinkPad, ці гэта супольнасць, ці, напрыклад, назваць нейкіх карыстальнікаў паслугі ў нейкай знакамітай парикмахерскай. У нейкім сэнсе так, але хутчэй за ўсё гэта будуць спажыўцы, якія хорошо абслугоўваюцца нейкім бізнесам. І атрымліваецца што? І атрымліваецца вось гэтым людзям у тэхнакратычным падыходзе плацяць грошы, і яны культывуюць нешта, культывуюць нейкае кола, і хутчэй за ўсё кола нейкіх прыхільнікаў. Пра прыхільнікаў трохі пазней распавяду. Зараз пераключымся на наш арганічны падыход. Чаму? Таму што важна зразумець такія базавыя ўласцівасці. Гэта, дарэчы, таксама можа сэканоміць шмат часу, каб зразумець, вы бачыце перад сабой рэальную супольнасць, суполку, ці вы бачыце сабой прадукт вось гэтага менеджмента. Вядома, натуральная суполка таксама не выключае нейкі менеджмент, але паўтаруся, што на супольнасць можна ўплываць толькі вельмі адносна. Гэта не ёсць прадукт вось такога толькі нашага разума. Гэта яшчэ і у тым ліку біялагічны прадукт, і прадукт нейкіх вось гэтых сацыяльных законаў, пра якія шмат напісана. Дык вось, арганічная супольнасць мае 3 характарыстыкі, якія вы можаце прасачыць амаль у любой супольнасці, якая пражыла поўны цыкл. Што мы маем? Мы маем аўтаномію, мы маем эмансіпацыю і мы маем суб'ектнасць. І супольнасці імкнуцца да гэтага. Яны імкнуцца да эмансіпацыі, гэта значыць элімінацыю нейкіх перашкодаў, якія ўзнікаюць на шляху гэтай супольнасці да мэты, да стылю жыцця, да нейкіх прынцыпаў. Другое, гэта вось гэты, значыць, аўтаномія. Супольнасць спрабуе сабой кіраваць. Яна не пытае у кагосьці
з яны, да, яна спрабуе, а што мы можам, да, што мы можам, як такі вось цэласны арганізм, да, што мы можам, што мы хочам, ці што мы не хочам і што мы не можам, да. І вось гэта самакіраванне, гэта тое, да чаго прыходзіць большасць супольнасці. Вядома, бываюць самакіраванне такое больш аўтарытарнае, бывае больш гарызантальнае, ёсць рознае, але яно ёсць, вось. І апошняе гэта суб'ектнасць, да. Суб'ектнасць гэта такая з'ява, калі пэўная там адзінка дзейнічае, нягледзячы на прызнанне ці непрызнанне яе гэтай адзінкі іншымі, да, вот яны. На супольнасці не цікава, што мы, ну, ёй цікава, але гэта не з'яўляецца вызначальным, бо самае вызначальнае з'яўляецца мэта, да, каштоўнасці, ось, тое, што ўнутры супольнасці, да, ось, з'яўляецца. І вось гэта асноўныя характарыстыкі. Дык вось, пераселімся зараз зноў у тэхнакратычны падыход. І калі вы пачнеце аналізаваць тэхнакратычны падыход на вось хаця бы гэтыя тры верхнія кампаненты, да, на эмансіпаванасць, ці удзельнікі гэтай супольнасці імкнуцца да прыбірання ўсіх перашкод на сваім шляху. Ці ёсць такое наогул з'ява, да, перашкод любых. Это могуць быць культурныя, гэта могуць быць палітычныя, гэта могуць быць юрыдычныя, гэта могуць быць фізічныя перашкоды, да, напрыклад, калі рака, да, ось праз раку трэба пабудаваць мост, да, супольнасць што будзе рабіць? Яна будзе будаваць мост, да, нават калі гэты мост на пачатку нельга было будаваць, да. Ну вось я, значыць, супольнасць будзе сама вырашаць, ці могуць у тэхнакратычных суполках, да, напрыклад, у карыстальніках, не ведаю, вырашаць і сумесна вырашаць, да, карыстальнікі лэптопаў ThinkPad, я зноў падумаў, да. Вось ці, напрыклад, там ролерных канькоў, там rollerblades, да? Таксама. Вось ці будуць яны калектыўна вырашаць нейкія задачы, да, ці будуць яны калектыўна ўплываць на, напрыклад, дызайн чагосьці, да, вось, непасрэдна ўплываць. І апошняе дзейнічаць, да, таму што супольнасць гэта калектыўны суб'ект, да, і ён дзейнічае, ён пастаянна дзейнічае праз свае формы. Формы выражаюцца, мы памятаем, першасныя формы выражаюцца пры першаснай сплаўцы, да, калі супольнасць толькі ўзнікае, калі людзі сабрались, яны вырашылі, оп, будзем дзейнічаць такім чынам. Ось, дарэчы, цікавая з'ява, ці з'яўляецца, паставлю вам пытанне, ці можна лічыць фанатаў нейкага музычнага гурта супольнасцю, да, у нас ёсць музычны гурт, які насамрэч супольнасць, які дзейнічае аўтаномна, ён ні на кого не глядзіць, вырашаюць, якія песні пець, у якіх канцэртах удзельнічаць. Ну, можа, там менеджеры, іх эти прадзюсары, ці як там іх называць, да, трохі ўплываць, але калектыў сам па сабе, ён з'яўляецца незалежным. І ўзнікаюць фанаты, да, ось. Фанаты, якія нібыта, як бы, залежаць ад творчасці іншай супольнасці, да, ось такая сузалежнасць узнікае. Вы падумайце адну хвілінку, паставце на паузу гэты відос, а зараз я вам распавяду. Я удзельнічаў у далёкім 2004 годзе, да, у фан-клубе НРМ. Вось. І гэты фан-клуб утварыў такое, ну, ён з іншай назвай існаваў, ён назваўся НРСМ, да, вось. Удзельнікі сустракаліся проста, каб бавіць час, да, дарэчы, супольнасць якой накіраванасці, вы зразумелі. Вось. Яны мелі свой сайт, яны стварылі свой статут, яны ездзілі за гэтым гуртом, пісалі пра гэты гурт, давалі парады, як і паехаць за мяжу, калі нейкі канцэрт за мяжу, і такім чынам, і гэтак далей, гэтак далей. Да. Мы бачым вось гэты атрыбуты эмансіпаванасці, да, атрыбут эмансіпавання, перашкоды, да, як перадолець перашкоду. Самакіраванне, тое, што яны прыдумалі свой статут, які, канешне ж, яны не прытрымліваліся, але гэта гучала так вот грозна, да, таму што ёсць БРСМ, а ёсць НРСМ, да, ось. І яны дзейнічалі як суб'ект, як свой, сустракаліся, калі хацелі, прыходзілі на канцэрт. Карацей, яны паводзілі сябе аўтаномна, нягледзячы на гэту сузалежнасць, да. Ось, гэта мой адказ, да, і, калі ласка, адрознівайце, да, тэхнакратычны падыход да супольнасцяў і арганічны, да, бо тэхнакратычным падыходзе насамрэч ствараюцца не супольнасці, насамрэч ствараюцца спажыўцы, ствараюцца прыхільнікі, да, якія будуць паўтараць дзеянні неабходныя, запраграмаваныя тымі, хто гэтыя супольнасці стварае. Да? Ну, вядома, тут паняцце ствараецца зверху ці ствараецца знізу, я не буду абмяркоўваць. Важна вось гэтыя тры кампаненты глядзець. І яшчэ пару, да, момантаў.
тое, што значыць, самавызначэння ў тэхнакратычных супольнасцяў не прысутнічае. Вы паглядзіце лекцыю па самавызначэнню, да, вось па гэтаму руху, да, індывіда, да, які ідзе праз прыняццё мэты, праз абранне ролі, пра выбар месца, пра разуменне мяжы, праз улучшэнне. Вось гэтага чагосьці абавязкова не будзе ў тэхнакратычнай супольнасці, бо там ужо кам'юніці-менеджеры вызначылі ваше месца, да, а магчыма вашу ролю. Ось. На гэтым усё. Сустрэнемся ў наступных лекцыях.